Час судаў, падарункаў і прыемных сюрпрызаў. Уваход на традыцыйную дабрачынную ёлку на тэрыторыі гомельскага Спаса-Праабражанскага храма свабодны. Яшчэ задоўга да пачатку абвешчанага каляднага спектакля тут шмат дзяцей і дарослых. Нехта частуецца чаем з блінамі, нехта катаецца на конях. Асаблівая ўвага да ясляў з вядомым усім сюжэтам – віншаванне нованароджанага Хрыста. Прычым для рэалістычнасці тут жа памясцілі некалькі жывых жывёл. Але бадай галоўная падзея дабрачыннай ёлкі – калядная казка. Прымусіць смяяцца прысутных спрабуе царэўна Несмяяна разам з Бураціна, Бабай Ягой і катом Базілія. Усе артысты ў гэтай пастаноўцы самадзейныя, навучэнцы нядзельных царкоўных школ і іх добраахвотныя памочнікі. Да калядаў у прыхода гомельскай епархіі падрыхтавалі шмат святочных праграм. Гэта адказна і часам непроста, але ўсё кампенсуецца добрым настроем удзельнікаў. Людзі прыходзяць у храм, людзі радуюцца Рождеству Христову, людзі весяляцца. Вот это вот веселье и улыбка на лице говорит нам о том, что народ Божий имеет любовь в своем сердце и доброту. Калядны канцэрт, які сёлета прайшоў у абласным грамадска-культурным цэнтры, мерапрыемства таксама традыцыйнае. Тым больш неабходна ўнесці ў праграму нешта новае. Сёлета на сцэну запрасілі 19 калектываў з Гомеля і некаторых раёнаў вобласці. Камерны хор Гомельскай абласной філармоніі пастаянны ўдзельнік, але хваляванне ад гэтага меншымі не становіцца. Да пачатку мерапрыемства ўсяго некалькі хвілін. Кіраўнік калектыву, заслужаны дзеяч культуры Рэспублікі Беларусь Алена Сакалова дае артыстам апошнія распараджэнні. Мы падгатовілі прекрасныя прызведзенні оду Кірыла Туравскага, а также Рубінштейна «Ноченька» из оперы «Демон». Сегодня будем поздравляць сваімі прызведзеннямі. Всех з большым праздником великим. Калядны канцэрт у Гомелі – гэта 1,5 гадзіны добрага настрою. На сцэне каля 450 удзельнікаў з народных аматарскіх і самадзейных калектываў. Практычна ўсе найбольш распаўсюджаныя стылі і жанры, аб'яднаныя тэмай міру, любові, веры і духовнага выратавання. Пры гэтым у залі ні аднаго свабоднага месца. Жадаючых трапіць на калядны канцэрт аказалася столькі, што некаторым прыйшлося глядзець выступленні стоячы. За час яго правядзення канцэрт стаў настолькі папулярным, што з'явіліся прыхільнікі, якія абавязкова прыходзяць каждый год. Получаем огромное удовольствие, довольны организаторами, эмоционально, духовно обогащаемся. Приятно. Концерты всегда хорошие, всегда подготовка. Мыслить уже человек задумывается вообще о жизни еще больше. А духовно. Надо ближе к Богу быть. Олег Сунцюров, Ольга Коновалова, Сергей Лукашук, телерадиокомпания «Гомель».